Ці табе вядома, што праз Беларусь працякае 20 800 рэк і што найвышэйшы пункт нашай краіны, Дзяржынская гара, сягае ўсяго 345 метраў над узроўнем мора? Не? Тады на бліжэйшыя 5 хвілін мы дапаможам табе крыху пашырыць веды пра Беларусь, а пры нагодзе таксама змяніць свае ўяўленні пра нашу бацькаўшчыну. Беларусь – самая вялікая з еўрапейскіх краін, якія не маюць доступу да мора, а ў яе межах могуць змясціцца такія дзяржавы, як Бельгія, Швейцарыя і нават уся Грэцыя. Беларусь досыць часта называюць лёгкімі Еўропы, таму што амаль 40% тэрыторыі краіны займаюць лясы. Больш за тое, разлеглыя амаль на 1 700 000 гектараў беларускія балоты штогод абсарбуюць з атмасферы велізарныя аб'ёмы вуглякіслага газу. 77% жыхароў Беларусі жыве ў гарадах і мястэчках, і толькі 23% у сельскай мясцовасці. У сувязі з гэтым, падарожнічаючы па краіне, можна праехаць шмат кіламетраў і не спаткаць аніводнай жывой душы. У Беларусі выяўлена багата радовішчаў карысных выкапняў. Найбуйнейшае – радовішча каліна і солі. Недалёка ад горада Салігорск знаходзіцца месца здабычы гэтага мінералу, самае вялікае ў Еўропе, і адначасова адно з найбуйнейшых у свеце. Ці вядома табе, што калісьці беларускія землі мелі іншую назву – Вялікае княства літоўскае, жамойцкае і рускае, альбо скарочана – Літва, а насельніцтва, якое жыло на тэрыторыі сучаснай Беларусі, называла сябе ліцвінамі. Больш за тое, на працягу некалькіх стагоддзяў старабеларуская мова была дзяржаўнай у Вялікім княстве літоўскім. Каляды ў Беларусі святкуюць двойчы. Спачатку каталікі, пазней праваслаўныя. Гэтыя 2 дні афіцыйна святочныя, а зімовыя вакацыі ў школьнікаў цягнуцца ажно 2 тыдні. Беларусь – адзіная краіна абшару колішняга СССР, якая надалей выкарыстоўвае, хоць і з мінімальнымі зменамі, савецкую сімволіку. Яна замяніла бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня, якія луналі над нашай краінай на працягу першых гадоў пасля здабыцця незалежнасці. Ты мо здзівішся, але продкамі з Беларусі можа пахваліцца шмат хто са знакамітасцяў з Галівуду, напрыклад, Ліза Кудроў з серыялу «Сябры», а таксама Скарлетт Йоханссон, Харрісон Форд, Майкл Даглас і Луїз Мейер, сузаснавальнік слыннай кінастудыі Метро-Голдвін-Мейер, а таксама амерыканская кінаакадэмія, якая прызнае Оскары. Быць можа, ты бачыў вядомую карціну Марка Шагала «Над горадам». Дык вось, Марк Шагал таксама з Беларусі, а на карціне, як зрэшты і на многіх іншых палотнах гэтага мастака, можна ўбачыць краявіды ягонага роднага горада – Віцебска. Быць можа, табе вядома, што, між іншым, дзякуючы беларусу Барысу Кіту, а таксама яго працы над ракетным палівам, адбылася місія Апола – першая вандроўка людзей на месяц. Барыс Кіт нарадзіўся ў 1910 годзе, а ў 2016 адзначаў свой 106-й дзень народзінаў. Ці ты чуў пра камп'ютарную гульню World of Tanks? А World of Warships? Ці World of Warplanes? Усе гэтыя гульні створаны акурат у Беларусі. Каб падтрымаць айчыннага вытворцу, нацыянальная авіякампанія «Белавія» аздобіла нават адзін з самалётаў у колеры гульні World of Tanks. Шмат хто карыстаецца на сваіх смартфонах дадаткам Viber. І, як ты ўжо, напэўна, здагадаўся, гэта аплікацыя створаная беларускімі праграмістамі. Між іншым, у Беларусі прафесія праграміста, зрэшты, як у многіх краінах свету, адна з лідараў па вышыні заробкаў. Беларусь можа пахваліцца цэлым шэрагам таленавітых музыкаў. Прадстаўнікі нашай краіны двойчы трыумфавалі на дзіцячым Еўрабачанні ў 2005 і 2007 гадах. Больш за тое, на рахунку беларусаў перамога на Еўрабачанні 2009. Яе здабыў Александр Рыбак, правда, пад сцягам Нарвегіі, дзе ён жыве з маленства. Аднак музыка не забывае пра свае карані, запісваючы песні па-беларуску. Беларуская Вікторыя Азаранка з 2008 года з'яўляецца адной з найлепшых тэнісістак у свеце, а ў 2012 займала першае месца ў рэйтынгу WTA. У дадзены момант спартсменка зрабіла паўзу, аднак уся Беларусь, а таксама верныя фанаты з усяго свету з нецярплівасцю чакаюць вялікага вяртання тэнісісткі. У 2014 годзе на беларускім аўтамабільным заводзе «БелАЗ» быў сабраны самы вялікі самазвал у свеце. Яго вышыня складае амаль 9 метраў. А грузапад'ёмнасць да 500 тонн. Аднак не трэба баяцца спаткання з такім грузавіком на звычайнай дарозе, таму што такога гіганта можна ўбачыць толькі ў кар'ерах. З ліпеня 2016 года упершыню ў найноўшай беларускай гісторыі ў краіне з'явіліся манеты.
Дагэтуль беларусы карысталіся выключна папяровымі грашыма. Новыя беларускія рублі з выгляду крыху нагадваюць еўра. Датычыць гэта не толькі манет, але таксама банкнот, якія, між іншым, вылучаюцца яскравасцю і прыгожым дызайнам. Таму не дзіўна, што наша 100-рублёвая купюра была намінаваная да міжнароднага конкурсу «Банкнота года 2016». Гэта былі 20 фактаў пра Беларусь. Дзякуй за прагляд. Заахвочваем дзяліцца гэтым відэо са знаёмымі, а таксама распавядаць пра свае ўражанні і веды пра Беларусь у каментарах да гэтага роліка.